Вітаю вас, шановныя гледачы, гэта праект пара. Што будзе ў Беларусі пасля так званых выбараў? Я неаднойчы казаў у сваіх відэа, што самае цікавае, самае важнае, тыя шанцы для Беларусі, сцэнары, якія мы на пары абмяркоўвалі, гэта ўсё пасля так званых выбараў. Ну і пра спецаперацыю выбары пагутарым, прынамсі зафіксуем статус КВО. Таксама я адкажу на пытанні ад гледачоў і самае частае пытанне, што такое здарылася, што праект пара перастае існаваць. У гэтым відэа прагучаць рэчы, якія вы, напэўна, больш нідзе не пачуеце. Пачну з пытання ад гледача ці глядашкі з нікам NoName. Так а как же свержение Лукашенко? Отменяется, что ли? Вроде должно было быть. Вроде должно было быть. Мне доложили генералы, что все, отменили операцию. Слухайте, Мария Захарова ж рассказывала публічна, это ж вар'ятка, але МЗС РФ, што ў Беларусі нейкія закалоты рыхтуюцца, а мы ведаем, што нічога не рыхтуецца, толькі Крэмль можа падрыхтаваць. Напішыце мне ў каментарах, для чаго робяцца падобныя рэчы. Па-другое, звярніце ўвагу на такую дэталь. Адразу ж пасля так званых выбараў нарада з дзяржпагранкамітэтаў, генерал Моластаў дакладвае Лукашэнку, што тычыцца межаў Беларусі, якая працягласць межаў Беларусі, па якіх яны працуюць, 3617 кіламетраў. І гэта, сябры, уключна з межамі з Расійскай Федэрацыяй. Хоць яны намінальна не ахоўваюцца, яны таксама рыхтуюцца працаваць па гэтых межах. Бачаць, што там у нейкі момант таксама могуць быць пагрозай. Вось які нюанс. І вы памятаеце ўвогуле выказванні Лукашэнкі, што пра Расію ж мы одно отечество. Но два разных государства, нешта такое. І калі нехта сунецца, то это вайна. Былі такія сігналы публічныя. Там не ўсё так проста з Крамлём. Чаму Лукашэнку не скінулі ў такой сітуацыі? Маглі быць нейкія іншыя фігуры, абсалютна пракрэмлёўскія, якія вешаюць расійскія там сабе трыкалоры ў кабінетах. У чым тут справа? І вось высвятляецца, што на гэтым этапе вайны Беларусь і лукашэнкаўскі рэжым, яны вельмі выгадныя для Расійскай Федэрацыі, таму што гіганцкая доля экспарту, вось тое, што вырабляюць на прадпрыемствах цяжкой прамысловасці, ідзе на забеспячэнне пуцінскай арды. Выйшла расследаванне ў Белполе, магчыма, вы глядзелі, там 300 000 праглядаў. Мы ведалі, што беларускі ВПК на забеспячэнне расейцаў працуе. Там пабачылі дакументы, канкрэтныя прадпрыемствы, што это за канкрэтная зброя, там 122-міліметровыя снарады, кампаненты для іх у Беларусі робяцца, што такія гіганты рэнтабельныя, як БелАЗ працуюць, вырабляюць гэтыя кампаненты. БМЗ яшчэ не так даўно корты рабілі для Пірэлі ці для Мішэлена. А зараз яны ўсё точаць, піляць балванкі для гэтых расійскіх снарадаў. Слухайце, Лігмаш Магілёўскі. Я маўчу пра Інтэграл, Агат, МЗКТ, якія робяць шасі безальтэрнатыўныя на сённяшні момант для вайсковых машын, для БТРаў і гэтак далей. Прыцэлы, якія робяцца на заводзе Вавілава, вельмі сур'ёзныя аб'ёмы, рэчы вельмі патрэбныя для пуцінскага войска, робяцца ў Беларусі. На гэтым рэжым вельмі добра зарабляе. Рэжым Лукашэнка на дадзены момант з гэтай прычыны патрэбны Пуціну. Вось і ўсё. Другі момант. Відавочна, што на Беларусь, а я скажу больш канкрэтна, на беларускі плацдарм у расейцаў ёсць канкрэтныя планы. Гэтыя планы пакуль, канешне, не задзейнічаныя. Завязлі ва ўкраіне, хоць вы самыя бачыце, якая сітуацыя пагрозлівая ва ўкраіне. Але все чакаюць перамоваў Пуціна з Трампам. Гэтыя перамовы ўжо прама зараз адбываюцца. І Трамп не адмаўляе, што так размаўляем. Вось чым это ўсё скончыцца? Як яны глядзяць на Ўкраіну, амерыканцы, я маю на ўвазе, як на Беларусь? Варыянт выгадны для нас, ды і для Захада, для Амерыкі можа быць толькі адзін. Гэта калі гэта нанясенне вайсковай паразы Расіі на тэрыторыі Ўкраіны, саслабленне Расіі эканамічнае, каб дэстабілізавалася там улада, каб потым была больш лаяльная ўлада да ЗША, каб Хаўрус з Кітаем, Хаўрус Кітая і Расіі, каб гэтыя сувязі, значыцца, перарэзаць. Вось што патрэбна, па ідэі, было б амерыканцам. І тут вельмі важная беларуская тэрыторыя, і, канешне, нанесці паразу.
расейцам ва ўкраіне. Ну ці будзе так? Нас ужо захад неаднойчы расчароўваў. Ну ёсць спадзевы, што Трамп это адзіная карта, якая можа пераламіць сённяшнюю сітуацыю. Ну вялікае пытанне, ці будзе так. Ну, мы расчароўваліся. Слухайце, у 22-м годзе здавалася, што пасля такой-то агрэсіі будзе прадпрынятая, і дарэчы, гэтага чакалі вайсковыя эксперты нават расійскія. Не ўзялі Кіеў за 3 дні, атрымалі адлуп, адвялі ад Кіева кантынгент. І былі такія выказванні, што калі некалькі месяцаў украінцы пратрымаюцца, і потым захад дапаможа ім абсалютна, то яны маюць шансы перамагчы. Не дапамаглі. Сабе ж у каленку стрэлілі. Таму што зараз расійская арда, калі будзе так вось усё працягвацца, яны не спыняцца. А тут яшчэ і Трамп заяўляе, што от ад еўрапейскіх справаў хоча дыстанцыянавацца. Можа быць, яны не разумеюць наступстваў, у тым ліку для Злучаных Штатаў Амерыкі. І калі так адбудзецца, ну то вы думаеце, яны гэтыя кантынгенты, гэтую арду, яны будуць распускаць? Не. Раскручаная вайсковая машына, вайсковая прамысловасць, і спыняцца, канешне, гэта все не будзе. І яны пойдуць новымі войнамі. Мацвей Купрэйчык лічыць, а ён жа ўдзельнічаў у стратэгічным дыялогу з амерыканцамі, там розныя эксперты, не самыя глупыя людзі і з байденаўскай адміністрацыі, але все-таки службовыя асобы. У Польшы палякі вайсковыя эксперты ў розных краінах, яны лічаць, што ў 27-28 год могуць пачацца напады ўжо на заходнія краіны. Немцы ўжо гатовыя ў 29 годзе свае межы абараняць. Свае межы абараняць Берлін, вобразна кажучы. Калі ў 22 годзе можна было ўсё ва ўкраіне выправіць вот эту сітуацыю, прадухіліць. Як можна рабіць такія стратэгічныя памылкі? Ёсць спадзеў, карацей, што Трамп зробіць правільныя рэчы, але не факт. І калі не зробіць, што будзе адбывацца? Я не буду казаць пра 27-28 год. Калі там у нас это вучэнні, захад 2025, калісьці ўлетку нібыта, няма канкрэтнай даты. А вы не думаеце, што паўторны паход на Кіеў з тэрыторыі Беларусі, што украінцы ў 22 годзе дапусцілі фатальную памылку? Пайшлі на ўгоду з рэжымам, працэсы стварэння развіцця полка Каліноўскага прытармазілі. Вось, не рушкаліся з Лукашэнкам, а можа быць, рушкаліся, зрабілі на яго стаўку. Тут было тады відавочна, пры першай нагодзе гэты напад, канешне, паўторыцца. Што было, паўторыцца наноў. Далей, Сувалкаўская прастора з Беларусі. І вось гэтая заява, што тогда НАТО всей мощью ад дэпутатаў некаторых літоўскіх ударят по Кремлю. А вы упэўненыя, што это НАТО ударыць? Вы не думаеце, што НАТО показала, што яно не вельмі здольнае ударыць, так? І што яно пакуль будзе думаць пра тое, каб ударыць, ужо Балтыя будзе адрэзаная, а Пуцін будзе ядравай зброяй размахваць. Тым больш, калі в эту справу не далучацца Злучаныя Штаты. Так што вось вам Сувалкаўская прастора, аперацыя з Беларусі, і 27-го года не будуць чакаць. Аперацыя па ўсходняй Польшы. Сцэнары былі напісаныя, палякі іх прадугледжвалі ў 2012 годзе. Гатовыя былі за Віслу адыходзіць, а потым назад адваёўваць. 12-й год. Яшчэ не здарылася Крыма. А такія сцэнары ўжо былі. Таму і ўсходняя Польша пад пагрозай, все это, на жаль, з Беларусі. І не забывайце пра варыянт з ядравай зброяй і рознымі там арэшнікамі. Так, у нейкі, я не ведаю, крытычны момант, не крытычны. Як кампанента вайсковай аперацыі ударыць з Беларусі, у адказ будуць біць па Беларусі, не па Крымлю. Скажуць, мы не хацім эскалацыі, удараць па Беларусі. Адпаведна, удар помсты у адказ, гэта можа быць вельмі, нанесці вялізныя для нас страты. І я ўжо маўчу пра тое, што так званыя браты з усхода будуць вылаўліваць беларускіх мужчын, мабілізоўваць і кідаць гарматным мясам. Мы гэта бачылі па Крыме, мы гэта бачылі па ДНР, ЛНР, па акупаваных тэрыторыях, што яны так робяць. І гэта ўжо перспектыва вельмі блізкая да нас, таму сочым, што там будзе з перамовамі па Ўкраіне. Ці будуць рашучыя захады прадпрымацца, калі не будуць, то вось гэты план на Беларусь гарантаваны. Каментар ад Літвінкі. Беларусь дадуць канчаткова Расіі, і гэта дзякуючы офісу Ціханаўскай.
На мяжы ў аэрапорце затрымліваюць людзей на допыты, калі гэта скончыцца, колькі можна. Ну и еще некалькі таких комментариев от Алексея. Вот еще одна неопределенная пятилетка началась, дай бог нам окончательно в рашку не въехать. Еще один комментар. Что датычыцца Беларуси, то она уже ў арбіце России цалкам, и ни об якой незалежности не может быть и размовы. Сябры, ну абсолютно так и есть. Якая там незалежность, які там суверэнітэт. І калі раней можна было казаць, што ў прынцыпе плюс-мінус Лукашенко кіраўнік незалежнай дзяржавы, то пасля 2020 года, ну вось пасля гэтай сустрэчы ў Сочы, да, пасля нападу на Украіну, ну тут якая тут незалежная дзяржава і суверэнітэт. Калі знішчаецца беларушчына, калі нейкія бондаравы, слухайце, расказваюць, як перайменаваць краму з беларускай мовы на расейскую, бо гэта яе абражае, вот, істинна рускага чалавека. Якая гэта незалежнасць? Што нейкія пеструхі салабоны, значыцца, указваюць, як што перайменоўваць у Беларусі. Указваць, на якой мове пісаць бюлетэні. Так званыя перадвыбарчыя бюлетэні. Якая гэта незалежнасць? Ну тут ёсць адзін плюс, адзін момант, так? Нават пры сцэнарах поўнай анексіі ўжо дэ-юра і дэ-факта і як заўгодна. Нават пры такіх сцэнарах все адно яны з нашай тэрыторыі папруць на захад. І ў гэтай сітуацыі ёсць спадзевы, канешне, сёння наконт там НАТО, калі раней здавалася, што это ого-го, якая структура, то сёння, даруйце, я павагу да этой структуры страціў, но ёсць такія спадзевы, што будуць вымушаныя. Это таксама будзе экзістэнцыйнае пытанне выжывання всёй заходняй цывілізацыі, таксама амерыканскай. Ну, зноў-такі, амерыканцы ж усіх парашок сатруць. Такія, вот, разумееце, былі стэрэатыпы. Ну, што-то в Афганістане падчас акупацыі не вырашылі яны пытанне. У в'етнамскай вайне таксама, у карэйскай таксама. Можа быць, не сатруць яны всіх у парашок сваіх ворагаў. Вось, таму расейцы, бачачы гэта, паглядзелі, як НАТО рэагуе, папруцца туды. І тады будзе экзістэнцыйнае пытанне. Тады яны будуць вымушаныя мабілізаваць все свае сілы, намаганні і пайсці паходам на Крэмль. І ёсць шансы, што это будзе паспяховы паход, і пасля гэтага суверэнітэт Беларусі, незалежнасць, гэта ўсё адновіцца. Вельмі важная дзяржава, геаграфічна ў вельмі важным месцы. Нават не сумнявайцеся. Тут толькі пытанне, што будзе, ці не будзе вся Беларусь там як адзін Марыуполь, так? І што будзе ўвогуле з нашымі людзьмі ўжо на той момант, калі можна будзе суверэнітэт і незалежнасць аднаўляць. На выборах Лукашенко победил или проиграл? Сябры, доносятся оценки. Я вот читаю в интернете. Пустые выборчие участки. У листах там значится, никто не расписывался, там фальсификация. Режим проиграл. Слухайте, ну, с трэскам режим проиграл. Кто зараз кіруе ў Беларусі? Кто утрымлівае палітвязняў? Не Лукашенко. По-моему, Лукашенко. По-моему, по ситуации на сегодня все супер у режима. Провели на эту операцию. Кремль не скинул Лукашенко. Все нормально у их. Якія тут паразы? Трэба спусціцца з неба на зямлю і не пісаць у інтэрнэце розную такого кшталту лухту. Канешне, няма ніякіх сумневаў. Гэтыя выбары былі сфальсіфікаваныя абсалютна, як і все ранейшыя. Як і выбары 2001 года. Все фальсификации, так? Гэтыя працэнты, ну это просто комедия, слухайте. 86,7 он себе написал. Не стал писать больше Путину, бачите? Ну и все. Тому, что тут можна яшчэ сказаць на эту тему? Падзялюся сваім досведам. Мне крыніцы ў Беларусі расказваюць, а я розныя крыніцы ведаю. Значыцца, у тым ліку, хто у камісіях быў на выбарчых участках. Людзі, якія ў 2020 годзе пратэсты падтрымлівалі па-ціхаму. Сёння гавораць, слухай, от набраў на нашым участку 30% у 2020 годзе, а зараз 70%. Вот так же я, значыцца, сидел, пералічваў листы, 70%. І кажа, людзі ідуць, і не глупыя людзі, якія там у 2020 годзе ледзьве не са сцягом хадзілі, галасуюць за Лукашенко. І людзі цэняць
Тое, што вот у эканамічным сэнсе эканоміка не тое, што не абвалілася, а нават стала лепш, чым у 20-м годзе. Ну, мы ўжо абмяркоўвалі за кошт чаго, да? За кошт гібелі людзей у тым ліку. Але ну, таксама трэба ўмець, слухайце, трэба ўмудрыцца. Это забяспечваць пуцінскую арду з Беларусі у такіх гіганцкіх аб'ёмах. Это рабіць на нафтаперапрацоўчых заводах, авиационное паліва для баявой авіяцыі Расіі асноўны дылер, асноўнае месца вырабніцтва. І так дамовіцца з украінцамі, што тыя нават не б'юць па гэтых НПЗ. Ну, это талент, слухайце. Колькі там пашпарт Новай Беларусі каштуе? $100, так? Я бы вот аддаў бы $100, каб у Лукашэнкі на семінары пасядзець, як яму гэта ўдаецца, так? Таму, сябры, ну вот такая ситуация. Так что, какие у нас яшчэ пытанні? І што далей будзе з рэжымам? Ёсць канкрэтны план у Лукашэнкі. План, мара, ну ён сур'ёзныя перад сабой мэты ставіць. Вы бачыце сітуацыю з ягоным здароўем. За 5 гадоў, ну, сур'ёзныя змены адбыліся. Слухайце, ну калі так жа будзе эта дынаміка працягвацца, а яна будзе, ну это ж медыцынскі фактар, это ж біялагічны фактар. Ну, стареюць людзі, ну ўжо чалавеку за 70 год. Ну, да чаго сітуацыя дойдзе далей? Ну, быў выпадак у паўднёвым Судане, прэзідэнт Сальваторы Кіір, вот ён амаль равеснік Лукашэнкі, трошкі старэйшы, перад журналістамі взяў і абмачыўся. У персаналісцкім рэжыме, як лукашэнкаўскі рэжым, для іх вельмі важная упэўненасць кіраўніка, от первого, так, и ягоная сила. А ён уже этой силы не может демонстровать. Конечно, это вот уплывает. Таму ён будзе вымушаны з розных, дарэчы, прычын пайсці на транзіт улады. І ягоная мэта прывесці да ўлады Колю Лукашэнку, менавіта Мікалая. Учора быў эфір Белсата на гэтую тэму, мяне запрасілі, там Віктор, Нікалай, што да як, і гэта 5-10. Віктор не цягне. Віктору падабаецца ягоная роля кансільеры ў сям'і Лукашэнак. Ён ужо, дарэчы, Лукашэнку старэйшага расчароўваў у 20-м годзе, там атрымаў фізічна, атрымаў удар ад яго пры людзях, чуткі потым распаўзліся, інфармацыя пра гэта. Не цягне ён, не хоча ён на ролю дыктатара, не хоча чалавек, сціплы. У чымсьці ён бы змог гэта пацягнуць, вельмі хцівы чалавек, так? Усё грабе пад сябе, нават рынак эндапратэзаў. Здавалася б, драбяза, і туды влез. Ну от быць дыктатарам ён не хоча. Лукашенко пабачыў гэтага дыктатарскага дзіманка ў Мікалаі менавіта, калі той быў яшчэ дзіцём. Калі лорд Белл прапанаваў з сабой браць Мікалая. Вот ён мог там, значыцца, сварыцца на ахоўнікаў, я вас усіх расстраляю і гэтак далей. Вот туды Лукашенко пабачыў, вот это кандыдат. Ну і няма нічога немагчымага, хочу сказаць вам. Рамзан Кадыров быў, яму там было 20 год, здаецца, калі ён прыйшоў да ўлады ў Чечні, калі забілі Ахмата Кадырова. Башару Асаду было 35. Вот Башар Асад на Мікалая падобны, так? Тым, што таксама хімію любіў, там лекар, на замежных мовах размаўляў. Мікалай таксама ж па-кітайску можа размаўляць, на піаніне някепска іграе. Які той Мікалай, я не ведаю. Ёсць у яго гэты дзіманок лукашэнкаўскі ці няма. Ну, бачыце, невядома як будзе. Нацягваюць гэтым Мікалаем саву на глобус, значыцца, паўсюль яго цягаюць, размовы пра пераемнікаў Мікалая паказваюць. От яны ведаюць, каго паказваць. Калі пра ЛГБТ, генпракурора Шведа, пра пераемніка Мікалая. Ну, не проста ж так это робіцца, так? Ну, які той Мікалай, як ён себе праявіць, я не ведаю. Ды і пры тых сцэнарах, якія я вам апісваў, планы Расіі, можа так стацца, што будзе, мякка кажучы, не да транзіты. Што там Пуцін думае пра Мікалая Лукашэнку? Мы гэтага не ведаем, а ведаем тое, што у цэлым вот этой гады рэпрэсій, так, вот этой напружанасці ў сілавых ведомствах, гэта праблема. Это калі-небудзь прыводзіць да пагаршэння, да пэўнага руйнавання этой сістэмы. І вот стан Лукашэнкі фізічна, это таксама да яго як бы зніжае ўзровень павагі з боку гэтых сілавікоў. І Мацвей Купрэйчык з Белпола ўжо, значыць, запісвае дэталі з Беларусі, што там з гэтай сілавой сістэмай не поўны парадак. Чаще всего все серьезные вопросы решались на курилке, все обсуждалось там, какие-то моменты, что-то это. И последнее, что вот интересное мне рассказывали, это то, что в одном из РУВД областном
Сотрудники показывали друг другу мемы с Лукашенко. То есть такого не было с 2020 года. Значит, что-то там меняется. Плюс, естественно, количество дурацких приказов просто растет, не передать словами, каким образом. И сейчас большая была тенденция в милиции, что все, кто уходил на пенсию и так далее, пытались получать э, категорию ЦЕ, это для управления большегрузами, то есть и уходить в дальнобой. После этого запретили действующим сотрудникам идти обучаться на категорию ЦЕ. Если ты вот прямо сейчас работаешь в милиции, то тебе нельзя идти на ЦЕ учиться. Потому что многие делали как? Он еще, работая в милиции, шел обучаться, как только получал вот эту корочку, он сразу же писал рапорт, что все, до свидания, я ухожу. И запретили сотрудникам обучаться на эту категорию. То есть это настолько до такого абсурда доходит, что просто невозможно. Запретили курить в форменном обмундировании, например, да, и люди говорят, в смысле нельзя курить там. Еще курить также запретили в рабочее время. То есть можно курить до работы, в обед и после работы. Расскажу тоже интересную ситуацию. Э, Один идеолог зашел к там тоже одному оперативнику и говорит, наш президент не курит. Он смотрит, ну хорошо, пускай не курит. И на него смотрит и говорит, наш президент не курит. Ну хорошо, пускай не курит, я что, к нему какое-то отношение имею. Вообще, ладно, и еще я пошел курить. Еще раз повторяю, наш президент не курит. Говорит, вы мне намекаете, что я должен бросить курить? Ну да, ну то сами бросите, тогда я за вами повторю. О не, я не буду. Вот так и разошлись. Внутри системы уже давно вот это вот зреет, что люди просто уже настолько накочегарены, я бы так сказал. Много мы говорим про то, что система себя жрет, жрет, жрет и никак не сожрет, но на самом деле там все очень плохо, и они сами не понимают, что с этим делать. Можна спрачацца, ці ўсё ў парадку ў сістэме, ці не ўсё ў парадку. Бывае такое, што сістэма здаецца трывала і раптоўна абрынаецца. Прыводзяць у прыклад Чаўшэску, рэжым Чаўшэску абваліўся. Так, ну, чырвоную армію якую-небудзь не ўвялі на падаўленне вот гэтага бунта. Разумееце, у чым праблема? Гэта былі часы ўжо перабудовы Гарбачоўскай. Там не толькі ў Румыніі, там у Польшы рэвалюцыя адбылася сапраўдная. Далей у Нямецчыне ўз'ядналася заходняя, усходняя Нямецчына і гэтак далей. У нас трошкі іншая сітуацыя. Уявіце сабе, дэмакратка выйграе, канапацкая, курс на дэмакратыю. Ну, ввялі Росгвардыю, войскі знойдуць на такую справу. Вельмі важная тэрыторыя Беларусь. Што адбудзецца? Ну, вы ж разумееце, да, у якой мы сітуацыі. Рэцэпт адзін, паслабленне Расіі, і тады толькі можна казаць пра там суверэнітэт і незалежнасць, пра аднаўленне гэтых пазіцый. Вот такія ў мяне думкі. Цяпер я ўжо шмат кажу, так, датычна праекта «Пара». Усе вы, магчыма, чулі, што там спынілася амерыканская падтрымка, і з-за гэтага там зараз загнецца вельмі шмат медыяў. Ну, у нас просто, вот разумееце, супадзенне такое, нас не фінансавалі ніякія амерыканцы. Шмат месяцаў мы не маем ніякого фінансавання. Так, открываючы «Пару», я думаў, што дзесьці дастану чамадан грошай, і тут развернуць дзейнасць супермедыа, распрацавалі пад вялікае ток-шоу, сцэнаграфію, ідэя, інтэрв'ю, навіны, штодзённыя выпускі, это все было. Но я не ведаў, шчыра вам прызнацца, гэтага свету грантавага, так? Аказалася, што часам трэба патрапляць у іхны фармат, і ты ўжо не зусім незалежны, як бы. Не зусім беларусацэнтрычны, так? Што-то там экалогія падчас вайны, ну, правы чалавека зразумела, правы чалавека вельмі важная тэма, это аснова. Але ж там правы жанчын, ідзе вайна, ну, трошкі вот не да гэтых пытанняў, так? У нас іншая абсалютна спецыфіка. Карацей, у нас не падтрымлівалі нас ні ў якую. Плюс, вы ведаеце маё стаўленне крытычнае да ўсіх палітычных суб'ектаў, і у нас, ну, не вельмі склаліся адносіны з атачэннем Святланы Ціхановскай. Я звязваю, што нашыя праблемы з фінансаваннем, канешне, звязаныя з гэтым фактам. Вось, і такім чынам, да, мы адкрылі фонд, значыцца, планавалі так увесці дзейнасць вельмі сур'ёзную.
Мы мелі там мікрападтрымку такую, што калі бухгалтарка, вот мы звярнуліся да бухгалтаркі, пабачыла, сказала, першы раз бачу, можа быць, вам бясплатна рабіць. Ну і рабілі гэты праект, шоў ён вельмі складана. Калі ў цябе няма фінансавання, ты не можаш наняць спецыялістаў. Паглядзіце на ўбогія сцены, ну няма нават сцэнаграфіі. Ну 300 праглядаў, 500, з цяжкасцю выніку это выйшла 20 тысяч, 30 тысяч. І вось з'явіліся перспектывы. Выйсці на 100 тысяч глядач, амаль што ўсе гледачы ўнутры Беларусі знаходзяцца. Это важная рэч, незалежная медыа. Но абсалютна не знайшлося суб'екта ў нас падтрымаць, разумееце. І сітуацыя ўжо проста дайшла да края. Это ж трэба карцінку намаляваць, это работа, это трэба цэлы дзень патраціць, каб запісаць на мабільнік вот эту вот гаварыльню маю, так? Это не так-то проста робіцца, паверце. Ну, трэба выжываць, ведаеце, выжыванне ў Еўропе, ну, з сям'ёй. Гэта, калі ты са сваім там жыллём у Беларусі можаш на $400 выжыць сям'ёй, напрыклад, то у Еўропе, у Польшы нават зараз, это 2000 евро, это просто вот выжыванне, рэжым, і не дай бог машына зламаецца, это ж беда. Вот вось такія рэаліі. Вот як рабіць гэтыя відэапраекты, працягваць, сітуацыя пагаршаецца, мяне крытыкуюць, падумай пра сям'ю, там, пра дзяцей і гэтак далей. А суб'ектаў падтрымаць праект, каб разам рабіць, незалежны, беларусацэнтрычны, іх не знаходзіцца, падказкі не даюцца. Ніхто да гэтага не хоча далучацца. Які там беларускі бізнес? Якія-небудзь бангладэшаўцы, так? У іх дыяспара, у іх фінансаванне, падтрымка. Дыяспара там у Нью-Йорку, напрыклад. Людзі едуць з Бангладэшу, іх крэдытуюць на нейкі бізнес. У нас, беларусы-хутарані, у нас, на жаль, гэтага няма. І сітуацыя, перспектывы вялікія, а сітуацыя дайшла да таго, што не магу я нават раз на тыдзень запісваць гэтае відэа, а трэба кожны дзень запісваць, каб выйсці на вынікі, якіх я хачу. Таму няма магчымасці працягваць рабіць праект «Пара». Вельмі прыкра. Калі вы можаце падказаць, як это можна зрабіць, так? Ну, калі ласка, вот у апісанні да гэтага відэа e-mail, напішыце, падкажыце. Вось такая аб'ектыўная сітуацыя. На жаль, вось у такой рэчаіснасці мы знаходзімся. Апошняе, што я хачу сказаць, магчыма, это апошняе, што я кажу у межах праекта «Пара», я лічу, што нават у сённяшняй цяжкай сітуацыі для лепшай будучыні Беларусі, каб процістаяць сцэнарам, апісаным мною, так. Патрэбна рабіць рэч, якую сёння можна рабіць. І калі шлюцца сігналы рэжымам, выпускаюцца там нейкія палітвязні, это спецыфічныя сігналы, канешне. Мне прапаноўваюць, давай назад у Беларусь, больш чым на 2 гады не пасадзім. Ну, это, ведаеце, ну, што это за прапановы за такія? Это я хрысціянін, я не паціскаю руку злу, не іду на такія угоды, так скажу. Ну, все-таки, сидзяць палітвязні. Сітуацыя не вырашаецца. Намёкаў няма, каб яна сістэмна вырашылася. Малох рэпрэсіўны не могуць спыніць. Рэжым шле сігналы. Захад на это не рэагуе. Это нашыя людзі, разумееце? Яны не рэагуюць. Яны ўводзілі санкцыі з-за вайны асноўныя, яны не будуць іх адмяняць, это відавочна. Але сігналы шлюцца. Можа быць, трэба знаходзіць нейкія кампрамісы, пачаўшы з гэтага пытання. Вось гэта падняў это пытанне Зенон Пазняк. Это трэба вырашаць. Людзі сядзяць, думаюць, нікчэмнасці, зрабіце хоць што-небудзь. Беларусь паслабленая, дэмаграфічная праблема. Выштурхнулі сотні тысяч людзей, часта маладых, актыўных з маленькімі дзецьмі. Умацоўваюць іншыя дзяржавы, а в гэты час Беларусь паслабляецца. Всякія бондаровы робяць там, што хочуць. Хто будзе процістаяць пагрозам? Хто будзе на этой вялікай тэрыторыі увогуле развіваць Беларусь? Вот у мяне такое пытанне. Штосьці трэба прадпрымаць. Можа быць, прыйшоў час і для нейкіх кампрамісаў. І калі вот скончыўся электаральны цыкл, палітычныя суб'екты, якія сябе лічаць легітымнымі, нічога не прадпрымаюць, ну, хоць апошнім часам Святлана Ціхановская фатаграфуецца са старшынём НАТО, з прэм'ерам Польшы ляціць у адным самалёце. Ну, нічога не прадпрымаецца вот так сістэмна, так? Можа быць, іншыя людзі павінны займацца перамовамі з рэжымам, каб гарады, дзе кампактна пражывае дыяспара, выбралі прадстаўнікоў для перамоваў з рэжымам, для нейкіх там кампрамісаў, так?
Пачаць можна з таго, каб выпусцілі палітвязняў. Вот і мне такія думкі з'яўляюцца. Прынамсі паспрабаваць так дзейнічаць. Я думаю, што у кожным разе лепш паспрабаваць хоць нешта зарабіць, чым чакаць, пакуль Захад нешта зробіць у Беларусі. Так скажу. Это лепшы варыянт. Таму што, на жаль, складваецца сітуацыя, ёсць сістэмныя праблемы, хутка іх многія адчуюць. Пачнецца з эканамічных, я думаю, таму што вот эта сённяшняя сітуацыя вечна працягвацца не будзе. Кошты на нафту в Расіі пагоршацца, ў Беларусі тут жа. Будуць праблемы, іх так ці інакш трэба будзе вырашаць. Можа быць, ужо пачынаць з вырашэння гэтых праблемаў. Мне цікава ў гледачоў спытацца, што вы думаеце над тым, што я сказаў. Я дурны, я наіўны, ці можа быць это канструктыўныя рэчы. Сапраўды трэба нешта спрабаваць. Людзі ў вязніцах, это, я лічу, праблема нумар 1. Сябры, калі здарыцца цуд, мы працягнем рабіць праект «Пара». Калі яго рабіць раз на месяц, это 3000 праглядаў, это бессэнсоўна. Просто контент не будзе даходзіць да гледача. Таму, можа быць, такі Божы цуд здарыцца, але і верагодна, што прыйшоў час развітвацца.